прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. 16-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту целаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святога Людвіка Марыі Грыньона де Монфора. Пазнаём самога сябе. Дрэва пазнаецца па пладах. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны табой. Названы суцяшыцелем, ты найвышэйшы Богаадар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына, абяцаны нам, ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашыя, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі, і прабачэнне грэшным дай. Дай праз цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну Воскрэсламу, суцяшыцелю табе, хвала на вечныя вякі. Амен. З Євангелія ад Лукі, 6 раздзел, 43 па 45 вершы. Няма добрага дрэва, якое прыносіла дрэнны плод, ці дрэннага дрэва, якое прыносіла добры плод. Бо кожнае дрэва пазнаецца па ягоным плодзе. Не збіраюць сцерняў смоквы, а з куста ажын не збіраюць вінаграду. Добры чалавек прыносіць з добрага скарбу сэрца дабро, а дрэнны чалавек з благога сэрца выносіць зло, бо пра тое, чым напоўнена сэрца, гаворыць вусны ягоныя. З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні Найсвяцейшай Панны Марыі. Трэцяя праўда. Звычайна нашы найлепшыя учынкі забруджаныя і сапсаваныя нашай грэшнай натурай. Калі ўліць чыстую, празрыстую ваду ў брудную шклянку ці віно ў пасудзіну, сапсаваную іншым віном, чыстая вада і добрае віно будуць сапсаваныя і пачнуць брыдка пахнуць. Таксама і з намі. Калі Бог улівае ласкі і нябесную расу ці салодкае віно сваёй любові ў нашую душу, сапсаваную першародным і цяперашнім грахом, гэтыя дары адразу ж псуюцца дрэннай закваскай, якую ў нас пакінуў грэх. Нашыя ўчынкі, нават самыя ўзвышаныя цноты, забруджваюцца ім. Таму вельмі важна, каб атрымаць дасканаласць, якая дасягнецца толькі еднасцю з Езусам Хрыстом, пазбавіцца ўсяго дрэннага, што ў нас ёсць. Інакш наш бясконца чысты Пан, што не зносіць нават найменшага бруду ў душы, адкіне нас ад сваіх вачэй і не з'яднаецца з намі. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў, прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму
і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Цяпер запрашаю памаліцца святы ружанец, давольную частку. Можна это ўчыніць адразу пасля заканчэння этого кароткага разважання альбо на працягу дня, у той хвіліне, калі найлепш гэтаму адпавядае час. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.